Вайна ў гэтых творах выглядала зусім іншай. Яна стагнала трагедыяй дзіцячага болю. 1946 год. Дзеці, якія выжылі, напісалі ліст у газету «Піянер Беларусі». Яны прасілі: давайце гаварыць пра гэта. Так нарадзілася кніга-помнік, кніга з'ява. Ніколі не забудзем. Гэтая кніга для Беларусі, як Хатынь ці Брэсцкая крэпасць. Наша нацыянальная памяць. Мой бацька – дзіця вайны. Ён мне расказваў не казкі, а сапраўдныя выпадкі. Таму я пачала збіраць гісторыю. У новым выданні жывыя галасы тых, чый зорах жыцця згубіўся на гібельнай прасторы вайны. Яны выжылі, каб мы памяталі. Яны напісалі, каб мы ніколі не забылі. Прачытай, пакуль мы памятаем, мы жывём.